Дорогие сябры, дазвольце привітаць вас ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі і на просьбу Зенона Станіславовича Пазняка, як першы намеснік старшыні Рады БНР Івонкі Цурвілы, я колькі хвілінаў раскажу вам, што ж гэта такое за установа Рады БНР, чым яна займаецца і чаму мы лічым яе дзейнасць важнай, і нават існаванне яе важнае. Я не буду рабіць нейкага працяглага экскурса ў гісторыю. У 18 год вы ведаеце, як была ўтвораная Беларуская Народная Рэспубліка, як была абвешчана яе незалежнасць. Заўважу, што Рада БНР уступіла ў выкананні сваіх дзяржаўных функцыяў, выконвала гэтыя свае дзяржаўныя функцыі, і гэтае выкананне было гвалтоўна, без яе згоды, без згоды беларускага народа спыненае. Вельмі важны момант. Гэта быў легітымна абраны орган улады, прызнаны беларускім народам, які уступіў у выкананне сваіх функцыяў і выкананне якіх было спыненае. І з таго часу Рада БНР з'яўляецца сімвалам і гістарычным носьбітам беларускай дзяржаўнасці. Даволі часта можна пачуць ад афіцыйнай прапаганды, што, маўляў, урад БНР склаў свае паўнамоцтвы і ніякай рады насамрэч не існуе. Гэта неправда, гэта падмена паняццяў. Свае паўнамоцтвы сапраўды склаў урад БНР на берлінскай канферэнцыі ў 25 годзе. Ведаем, як гэта адбылося. Людзі былі падманутыя бальшавікамі. Яны вярнуліся, многія з іх вярнуліся ў Беларусі. Ведаем, які лёс іх напаткаў. Хтосьці ляжыць у курапатах, а хтосьці раскіданы па абшарах расійскай імперыі, у Сібіры і гэтак далей. Але прэзідэнт Рады БНР Пётр Крэчаўскі, заступнік яго Васіль Захарка, тады ж у той жа самы час не прызналі рашэнню берлінскай канферэнцыі, заявілі, што так, урад гэта урад, а рада гэта рада, яна працягвае выконваць свае функцыі. Скажам, парламент можа ў любы момант стварыць урад, распусціць урад і гэтак далей. Вось гэта вельмі важна. Рада БНР сваіх функцыяў не спыніла. Што такое гістарычная легітымнасць? Ну, вось уявім сабе сітуацыю, якую ніхто з нас не хацеў бы уяўляць. Уявім сабе, што Лукашенко з Пуціным ліквідуюць незалежнасць Беларусі. Альбо па ўзаемнай згодзе, альбо, скажем, Пуцін захоплівае Беларусь нейкім чынам. Ну, варыянты могуць быць розныя. І вось што тады? Хто будзе сімвалам беларускай дзяржаўнасці? Святлана Ціхановская, але мы не ведаем ні лічбу афіцыйную, ясна, пра афіцыйную лічбу гаварыць не даводзіцца, Цэнтральнай выбарчай камісіі, але мы не ведаем дакладную лічбу, колькі людзей за яе прагаласавала на абранне на пасаду, вышэйшую пасаду, на якую яна балатавалася. Затое мы ведаем, што яна не вступіла у функцыі прэзідэнта, і, в прынцыпе, я мушу сказаць, што з яе пункту гледжання гэта было абсалютна правільна, бо яна і не магла ўступіць у выкананне гэтай функцыі, паколькі не было афіцыйнага нейкага рашэння аб абранні. І по-рознаму, так сказать, можна успрымаць яе статус, але вот таго статуса, той гістарычнай легітымнасці, якую мае Рада БНР, яна не мае. Гэта важна. Ну, тое ж самае тычыцца, скажем, коордынацыйнай рады, якая была абрана 6 тысячамі чалавек. Яна мае пэўнае прадстаўніцтва, але вот толькі гэтых 6 тысяч чалавек. І вось тады ўступае ў дзеянне тое, што мы называем гістарычнай легітымнасцю і гістарычным, скажем так, сімвалем. Ведаеце, сімвал на самой справе гэта даволі істотна. Паглядзіце, колькі намаганняў прыкладаў і прыкладае рэжым і Масква, каб знішчыць у памяці беларускага народа
наш святы герб пагоня і наш святы чырвона-белы сцяг. І нічога не атрымліваецца. Нічога не атрымліваецца, а намаганні вялізныя. Здавалася б, ну ерунда, сімвал. Это ж не бюджет, так сказать. Так, это ж не турмы, гэта не там батальёны сілавікоў, это нейкі сімвал. А вось не, вельмі важна. Вось такім сімвалам з'яўляецца і Рада БНР. І некалькі таких важных істотных момантаў. Рада БНР не залежыць ні ад якіх палітычных партый альбо грамадскіх арганізацый. Яна падтрымлівае усе партыі і арганізацыі, якія выступаюць з пазіцыяў акту 25 сакавіка, галоўнае з якіх, я нагадаю, гэта незалежнасць і статус беларускай мовы. Ну, натуральна, статус беларускай мовы як адзінай дзяржаўнай беларускай мовы. Гэта адно. Што вельмі важна, Рада БНР не залежыць і ні ад якіх дзяржаў. Абсалютна. Ні ад якіх міжнародных арганізацыяў. Ні ў палітычным сэнсе. Пытаюцца, якія там урады і парламенты вас прызналі. Ведаеце, самае галоўнае, што мы прызнаем сябе вось гэтым легітымным сімвалам беларускай дзяржаўнасці. Вот гэта самае галоўнае, бо урады, парламенты, заходнія лідары мяняюцца, яны могуць мяняць свае пазіцыі, прычым адны і тыя ж лідары. Цягам, так сказаць, сваіх выбарчых кадэнцый, я думаю, вы все цудоўна ведаеце, так сказаць, прыклады. Гэта палітычная незалежнасць, а ёсць яшчэ і фінансавая незалежнасць. Рада БНР вось дзесяцігоддзямі, наколькі я змог прасачыць да канца 50-х гадоў, але дакладна яшчэ, можна сказаць, ввогуле, ніколі не брала ніякіх ні цэнта ні ад Злучаных Штатаў, ні ад Великабрытаніі, ні ад каго яшчэ, ні ад дзяржаў, ні ад міжнародных арганізацый, ні ад прыватных фондаў, ні ад нейкіх там дзяржаўных фондаў. Яна, дзейнасць яе, гэта вельмі сціплы, паверце, бюджэт. Я не магу называць лічбу, бо ёсць паняцце таямніцы Рады БНР, але калі б я вам яе назваў, то вы б вельмі моцна здзівіліся. Гэта фактычна толькі, это вельмі, сапраўды, это вельмі сціплы бюджэт. Рада БНР існуе за свае складкі, за складкі сваіх сяброў, і за так званы дар сакавіка, які дзесяцігоддзямі збіраецца ахвяраванне сярод тых актывістаў беларускай дыяспоры, якія Раду БНР падтрымліваюць. Вот чаму гэта важна? Таму што гэта дазваляе Радзе БНР сыходзіць з нацыянальных інтарэсаў, з інтарэсаў нацыянальных каштоўнасцяў. Ні інтарэсаў там еўрапейскага звязу, ці НАТО, ці Злучаных Штатаў Амерыкі, ці Польшы, ці Чэхіі, ці нейкіх іншых краінаў, якія, між іншым, таксама могуць мяняцца, мы гэта ведаем, а выключна і толькі з інтарэсаў беларускага народа. Апошні прыклад я магу прывесці, гэта адна з апошніх заяваў Рады БНР адносна вот этой сітуацыі, якая склалася у Літве, калі некаторыя літвійскія палітыкі паставілі пад сумнеў права беларусаў выкарыстоўваць пагоню як свой дзяржаўны сімвал. Рада БНР прыняла карэктную, але даволі катэгарычную заяву ў гэтым сэнсе, і вы цудоўна разумееце, што заява ў такой стылістыцы, скажем, Святлана Ціхановская з пэўных прычынаў вядомых, конечно, она жыве ў Літве, і офіс яе дзейнічае ў Літве, і фінансуецца. Адпаведна, яны такую заяву прыняць не могуць. Рада БНР яе прыняла. Я магу прывесці і іншыя гістарычныя прыклады, таксама, калі заявы Рады БНР былі вельмі важныя. Гэта апошнія гады, дзесяцігоддзі нават, перад распадам камуністычнай імперыі, перад абвяшчэннем незалежнасці, калі Рада БНР даказвала, што Беларусь мусіць быць незалежнай, але гэта прыклады гістарычныя. А калі казаць пра сучаснасць, то вось гэта, конечно, калі гавораць часам, вот што, вот вы робіце заявы, а што з гэтых заяваў? Не, заявы вельмі важныя. Заявы вельмі важная рэч, і для палітыкі, і для гісторыі яны вельмі істотныя.
таксама і ў гістарычным аспекце. Ну а гісторыя робіцца штодзённа. Ну і апошняе, што я хочу сказаць, што Рада БНР гэта тая унікальная установа, якая сваёй дзейнасцю імкнецца, я так скажу, да самаліквідацыі. Мы вельмі б хацелі перадаць свае паўнамоцтвы новаму вышэйшаму дзяржаўнаму органу ў Беларусі. Але ёсць пэўныя умовы. У статуце зафіксавана, што гэта можа адбыцца толькі пасля дэмакратычных свабодных выбараў. Гэта вельмі важная умова, але не адзіная, бо, скажем, прыклад 94-го года паказаў, што і на адносна свабодных выбарах яны не былі, так сказать, цалкам дэмакратычныя, свабодныя, але не параўнаць з цяперашнімі. Мы ведаем, хто быў абраны, і мы ведаем, што гэты чалавек просто 30 гадоў знішчае незалежнасць Беларусі. Таму гэтага недастаткова. Мусіць быць яшчэ адна умова. Гэта вышэйшы гэты орган, абраны на дэмакратычных выбарах, мусіць быць гарантам і мусіць гарантаваць незалежнасць Беларусі. Вось калі Рада БНР убачыць, што такі орган гарантуе незалежнасць Беларусі, вось калі мы ў гэтым пераканаемся, Рада БНР перадасць яму тыя свае паўнамоцтвы, тую сваю гістарычную легітымнасць, якую яна нясе вось ужо 107 гадоў. Дарагія сябры, дазвольце вас павіншаваць са святам, з нашым вялікім святам, 25 сакавіка, і выказаць спадзяванне, што будзе той дзень, калі гэтае свята мы будзем адзначаць не у еўрапейскіх гарадах ці там на іншых кантынентах, а ў нашай роднай Беларусі, на зямлі нашых бацькоў, дзядоў і прадзедаў. Жыве Беларусь!